Россия – основный партнер Беларуси в экономичной и социальной сферах. Свою продукцию в регионы суседки поставляют каля 500 гомельских прадпрыемстваў. Якутия не выключение. Приклад паспяховага и процяглага супрацоўніцтва – поставки на гомельский кришталь с далекого усходу алмазной сыровины. Одним из основных наших партнеров в Якутии является акционерная компания «Алроса», которая является мировым лидером в добыче природных алмазов, которые мы у них покупаем для производства бриллиантов. В последние годы общество активно развивает сотрудничество с Комдрагметаллами Якутии в части поставки им ювелирных изделий, и прорабатывается вопрос о покупке у них драгоценных металлов. На крышталі прадстаўнікоў дэлегацыі азнаёмілі з алмазнай і ювелірнай вытворчасцю, а таксама паказалі новыя тэхнічныя рашэнні. У гомельскім аблвыканкаме з гасцямі сустрэлася старшыня абласнога савета дэпутатаў Кацярына Зінкевіч. Член Савета Рэспублікі падкрэсліла шматвектарнасць супрацоўніцтва рэгіёнаў. Наше сотрудничество проходит по нескольким направлениям. Конечно же, это и образовательные программы совместные, это научно-техническое сотрудничество, это вопросы культуры, спорта. Конечно же, создание филиала акционерной компании «Железные дороги» тоже придаст новый импульс для развития наших логистических проектов. Кропкі сутыкнення з Рэспублікай Саха маюцца і ў адукацыйнай сферы. Наш край рэгулярна наведваюць якуцкія школьнікі. Сёлета практыку ў кампаніі «Якутскія чыгункі» пройдуць студэнты Белдута. Падчас сустрэчы з прарэктарамі гомельскіх ВНУ члены дэлегацыі абмеркавалі рэалізацыю маладзёжнага праекта «Вахта памяти ржэ ў далёкі ўсход». Обсуждались вопросы патриотического воспитания молодежи, и здесь очень интересное предложение представителей Якутии о приглашении в студенческий лагерь, военно-патриотический лагерь «Вахта памяти» в Ржев. Мы, конечно, это предложение будем рассматривать, потому что оно может насытить нашу молодежь новыми идеями, новыми взглядами на современную историю, так вот, и в том числе и на историю Великой Отечественной войны. Падчас візіту якуцкі бок прыняў запрашэнне на 20-й гомельскі эканамічны форум, які адбудзецца ў маі. У яго рамках плануецца падпісанне асобных пагадненняў паміж Лоеўскім і Мегіна-Кангаласкім раёнамі. Працэдура яшчэ больш умацуе сувязі паміж рэгіёнамі. Алеся Федарцова, Валерый Габанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».